Пра яе не пісалі нарысаў і не здымалі фільмаў, а яна таго заслугоўвае. 17-гадовай камсамолкай трапіла ў партызаны, прайшла вайну і сёлета сустрэла 74-й пераможны май. 95-гадовая Лідія Андрэевна Гікалава амаль не памятае самай першай свята перамогі, але добра прыгадвае, як для яе пачалася вайна. Я воевала в партизанах все время было. С первый день войны я кругло в Банилевской области кругом. Меня били, а меня не убили, а убили соседа моего с Смоленска. И похоронили его там около дерева. И я его и до сих вспоминаю. Гісторыі аб мужнасці і стойкасці могуць расказаць і ветэраны, і тыя, хто нясе памяць аб уласных бацьках, дзядах, прадзедах, удзельніках Вялікай Айчыннай. Памяць у сэрцы і ў руках. Сотні пінчан з партрэтамі сваіх гераічных сваякоў прайшлі па галоўнай пешаходнай вуліцы горада, падтрымаўшы рэспубліканскую грамадскую акцыю «Беларусь памятае». Это наш семейный праздник, День Победы. Это наши ветераны войны, которые герои войны, заслуженные орденоносцы. И мы рады, что мы сейчас здесь находимся, в этот праздник, стоим, и они с нами. Это мой дедушка, это мой прадедушка. Один и второй дошли до Берлина. Дед Игнат мой имеет медали за освобождение Варшавы, за взятие Берлина. Но очень горды ими. Знаю, что один дед был артиллеристом, другой был минером. Гордо сражались. Штогод колькасць ветэранаў Вялікай Айчыннай вайны няўмольна памяншаецца. Сёння толькі ў Пінску іх засталося 68 чалавек. Але жывуць тыя, хто памятае і абавязкова перадасць памяць у заўтра. Гэта значыць, што і Беларусь жыве і жыць будзе.